Яна, Яна, ну дзе ж яна ходзіць? Ну дзе ж яна ходзіць? О, Вось і я! Прывітанне ўсім! Янка, ну мы ж дамаўляліся прыйсці крыху раней. Не сярдуй, Топачка! Сёння ж свята! Вось я прычоску святочную ладзіла. Табе падабаецца? А? Ой, ды не да прычосак мне. Зараз феечка з'явіцца, а мы з табой яшчэ не дамовіліся. А аб чым мы павінны дамовіцца? Ты можаш не круціцца, а спакойна паслухаць. Магу! Проста настрой сёння святочны. Спяваць, танчыць хочацца. Ну. Ой, Думаеш? Упэўнены, наша ж свята. Значыць, мы можам загадваць, што хочам. Ой, ці згадзіцца яна? Ну, калі у нас яшчэ будзе такая магчымасць? Ой, добра, угаварыла. Добры вечар, мае маленькія сябры, і са святам! Ой, дзякую, дзякую. Зараз будзем чай з торцікам піць. Нясіце сподачкі. У, толькі торцік і ўсё. Так не цікава, сёння свята дзяцей, а ўсё такое звычайнае. Ага. У прошлым годзе торцік, у пазапрошлым торцік. Так. А у вас ёсць якія цікавыя прапановы? Ёсць. Вось скажыце, феечка, вы плаваць умееце? Плаваць? Умею. А, вы хочаце ў басейн, каб мы пайшлі? Не-не-не, не зусім у басейн. Не ў басейн? А куды? Хутка дазнаецеся. Толькі паабяцайце, што выканаеце нашы жаданні. М? Якія жаданні? А вы спачатку паабяцайце, а потым мы скажам. Ну як я магу абяцаць, калі не ведаю вашых жаданняў? А калі я не змагу іх выканаць? Зможаце, зможаце, вы ж феечка. І для вас зрабіць тое, што мы папросім. Дробязі. Раз і ўсё. А для нас значная падзея на ўсё жыццё запомніцца. Ну добра, што не зробіш для тых, каго любіш? Абяцаю. Ура! Ну я ж казаў, што яна згадзіцца. Ты не верыла. Ну, давайце, я слухаю ваша першае жаданне. Мы, феечка, хочам, каб вы сталі нашай залатой рыбкай. А я рыбкай? Ну так, ну глядзіце, мы акварыум для вас ужо падрыхтавалі. Дык вось чаму вы пыталіся, ці ўмею я плаваць. Толькі спачатку зробім фота, дзе мы ўсе разам. Групіруемся кучней. Феечка, Так, кучней, кучней. усміхаемся. Цудоўна! Фота з чараўніцай у нас ёсць. А зараз, феечка, залатой рыбкай станавіцеся. Ну, нешта мне не вельмі хочацца ў акварыуме плаваць. Але ж вы абяцалі. А абяцанне свае выконваць трэба. Самі нас так вучылі. Ну, добра, добра, я паспрабую. Ара, бара, тры кары, у залатую рыбку мяне ператвары. Ух ты! Глядзі, Топа! Рыбка ў акварыуме з'явілася! Ой, феечка, гэта вы! Скажыце што-небудзь! Топа, рыбы ж не размаўляюць. Ага, гэта Янка звычайныя не размаўляюць. А у нас рыбка чароўная, казачная. Феечка, рыбка, вы можаце з намі пагутарыць? Неяк не звыкла мне рыбкай быць. А гэта ненадоўга. Зараз зробім яшчэ фота з рыбкай, а потым вы джынам станеце. Ага. Я? Джынам? Навошта? Для яшчэ аднаго фотаздымка. А яшчэ б мы б хацелі, каб вы пабылі. Ух ты, колькі у нас ужо фотаздымкаў з чароўнымі рэчамі. Супер! Ага. Мільён. Мільён лайкаў нам забяспечаны. Клас! О, а я яшчэ ўспомніў, з якой чароўнай рэччу мы не здымаліся. З якой? Эў, феечка! Мы жадаем, каб вы з чароўнага гаршочка у дыван-самалёт ператварыліся. Эў, вы нас чуеце? Маўчыць. Топа, а можа, феечка ўсё сваё чараўніцтва на нашы жаданні растраціла? О, і што? Назаўсёды застанецца зараз чароўным гаршочкам? Ага. Яначка, супакойся. Лепей думай, як яе назад у феечку ператварыць. Топа! О, правільна! Чароўная палачка, паспрабуем самі. Давай. Палачка чароўная, цуды адмяні і замест гаршчочка феечку вярні. Ура! Феечка! Вы зноў з намі! Дзякуй, сябры мае, прабачце, што не змагла яшчэ адно ваша жаданне выканаць. Стамілася. Гэта вы нас прабачце, што мы ніяк спыніцца не маглі са сваімі «хачу». А ўсё з-за гэтых лайкаў. Як падумаю, што мы б маглі болей вас не ўбачыць. Ой! Усё добра, што добра скончылася. Будзе ўсім нам навука. А зараз адпачывайце, феечка, і мульцік глядзіце. Ну, вось і ўсё на сёння. Яшчэ раз са святам. А я хачу звярнуцца да дзетак. Сябры, мы, вядома, яшчэ маленькія, але і маленькія павінны клапаціцца пра дарослых. Правільна, а таму меней капрызаў і «хачу». Дамовіліся? Якія добрыя словы. Ну, а зараз спаць! Добрай ночы ўсім! І казачных чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.